1900 слаўны год падарунак атрымаў беларускі народ. Тры юнакі к нам на зямлю прыйшлі, краіне славу прынеслі. Адзін Мікола, два Валодзі, свой след пакінулі ў народзе. Жылка, Раманоўскі і Дубоўка, раманы, вершы пісалі лоўка. Капыльшчына, Баркі, дзе дом бацькоўскі, нарадзіўся тут Мікола Раманоўскі. Далей празвалі Кузьма Чорны, празаік наш, вельмі дастойны. Сям'я багатая такая, пяць дзетак малалетак мае. Мікола наш самы старэйшы, а гэта значыць, разумнейшы. Цікавыя кнігі дзяцінстве чытаў, з мамай у хоры царкоўным спяваў. Спачатку Цімкавіцкае вучылішча народнае, пачаў вучыць тут слова роднае. Далей в Нясвіжы семінарыя, настаўнікаў вучэльня старая. Вучыўся тут зусім бясплатна, стыпендыю тым, хто на выдатна, на балалайцы, піяніна граў і вельмі добра маляваў. У гады Першай сусветнай вайны у эвакуацыю выехаў з краіны. Далекую Вязьму лёс закінуў, вучобы ў семінарыі ён не пакінуў. Літаратурны настаўнік Бядуля Змітрок галоўны ў жыцці даў яму добры урок: краіну любіць і народ шанаваць, і талент свой яркі яму дараваць. Далей газета «Вёска беларуская», і праца ў ёй даволі вузкая. Літаб'яднанне «Маладняк», прызнанне тут знайшоў юнак. А ў 26-м узвыша ўзначаліць паспеў, паэтаў і пісьменнікаў згуртаваць сумеў. Часопіса «Узвышша» рэдактар галоўны, і талент яго праявіўся тут поўна. Далей лёс прабел запоўніў, ён з Валадаркай пазнаёміў, дзе больш паўгода чорныя ночкі і дзікі выгляд адзіночкі. Пачатак вайны Чорны ў Мінску сустрэў, сям'ёю на ўсход ён рушыць сумеў. Далей была праца паходнай звяздзе, пісаў аб народнай святой барацьбе. І ў мірны час, і ў час вайны пісаў раманы для краіны, герой галоўны, чалавек, яго праславіў ён навек. А ў Цімкавічах музей паэта, і талентам яго тут всё сагрэта. 60 гадоў ужо працуе і памяць пісьменніка шчыра шануе. А вуліцы Кузьмы Чорнага, пісьменніка нашага дастойнага, ёсць Цімкавічах, Мінску, Капылі, дзе яго творы як быццам ажылі. Кузьмы Чорнага крыніца жывой вады дае напіцца. Сюды ён часта прыязджаў, сваё дзяцінства вспамінаў. А на капыльскай зямлі кожны год фестываль Кузьмы Чорнага збірае народ. Цімкавіцкія вытокі, цудоўнае свята, і сённяшнім днём выглядае багата. Баяніст зайграе, а душа спявае. Баяніст смяецца, ой, як сэрдзенька б'ецца, б'ецца. Баяніст нам спаць не дае, зноў кадрыль і польку іграе. І дзяўка, і хлопцам весяло, і гуляе ўсё наша сяло. Дзеўкі, дзеўкі, аб каханых вы не сумуйце. Хлопцы, хлопцы, сваіх дзевак мацней цалуйце. Разам, разам, пра каханне не спявайце, з намі спявае вясна. Плакала девонька, красивишь море, полоскалась молодая девонька, хлопца зачекалась, ой, стояла хвойда на заходе солнца, плакала девонька.